хотел бы пачаць свой выступ з падзякі арганізатарам, якія запрасілі мяне для прачытання гэтай публічнай лекцыі. Асабліва хацеў бы сказаць, добра, што ёсць такія ініцыятывы рэгіянальныя, якія вывучаюць гісторыю Беларусі, і у якіх ёсць цікавасць, бо сапраўды мы маем вельмі часта сітуацыю, калі вось праз даследаванне гісторыі пэўных рэгіёнаў мы пабачым зусім па-іншаму і гісторыю ўсёй Беларусі. І сёння якраз будзе вельмі цікавая лекцыя, таму што калі мы дамаўляліся, сапраўды гэта гучала так, што было некалькі прапаноў, але мы выбралі тэму «Новаградская шляхта падчас бескаралеўя 1733-1735 года», бо гэта якраз тая сітуацыя, калі Новаградская шляхта яе пазіцыя, дзеянні мелі ўплыў не толькі на гісторыю самой Новаградшчыны, але і на гісторыю Вялікага княства Літоўскага і нават Рэчы Паспалітай, і можна сказаць, на уплыў на канфлікт, які ў гісторыі атрымаў названне «Вайна за польскую спадчыну». Менавіта гэта тэматыка была намі абрана, і мне здаецца, сапраўды яна уяўляе вялікі інтарэс. Што цікава, не гледзячы на мае публікацыі, гэтая тэматыка больш папулярная ў замежных гістарыяграфіях. Дастаткова сказаць, што зараз вельмі папулярная ў Польшчы серыя кніг «Гісторыя Польшы» пад аўтарствам прафесара Анджэя Новака ўжо спасылаецца на гэтыя даследаванні пра бескаралеўе і паказвае сапраўды ролю новаградскай шляхты ў падзеях, якія разгарнуліся ў 1733 годзе. Сам я, канешне, не паходжу з Новаградшчыны, хаця можна сказаць, што пэўныя сувязі праз жонку маюцца, але Новаградшчына гэта сапраўды тая тэрыторыя, якая вельмі вялікі ўнёсак унесла ў беларускую гісторыю, і хацеў бы сказаць, што, на жаль, у нас яна вывучаецца толькі больш раннія перыяды, але вось я паказваю на прыкладзе 18 стагоддзя. Вы бачыце, тут ёсць толькі частка публікацый, якія датычацца менавіта гісторыі самой Новаградшчыны, у якіх я браў удзел ці з'яўляюся іх аўтарам. Што тычыцца больш шырокай праблематыкі гэтага бескаралеўя, то адразу хацеў бы параіць кніжку «Грамадска-палітычнае жыццё Вялікага княства Літоўскага ў часы бескаралеўя 1733-1735 года». Але гэта для тых, хто цікавіцца гэтым перыядам, а менавіта па гісторыі Новаградшчыны будзе наша лекцыя. І першае, што хацеў звярнуць адразу ўвагу, у якой сітуацыі новаградская шляхта сустрэла 1733 год, а дакладней смерць караля Аўгуста II і пачатак бескаралеўя. У Вялікім княстве Літоўскім і ўвогуле ў Рэчы Паспалітай у гэты час разгарнулася вялікая барацьба за нойбаўскія ўладанні. Гучыць гэта вось так вельмі дзіўна, бо дзе Нойбургі, дзе гэта Рэйнфальц, а дзе знаходзіцца Новаградшчына, але сапраўды самыя вялікія ўладанні таго часу, земскія ўладанні, я падкрэсліваю, гэта значыцца прыватныя ўладанні, у Вялікім княстве Літоўскім якраз знаходзіліся ў Вялікім княстве і насілі назву нойбурскія ўладанні. Бачна з прэзентацыі, што гэта былі ўладанні па бяржанскай галіне роду Радзівілаў, і якраз дачка апошняга мужскога патомка Богуслава Радзівіла, вядомага прадстаўніка гэтага роду, вядомага не толькі ў гісторыі, але і ў культуры. Дастаткова ўспомніць толькі творчасць Генрыха Сенкевіча «Патоп», а таксама фільмы па гэтаму твору, то хацеў бы звярнуць увагу, што пасля Богуслава Радзівіла засталася толькі яго дачка Людвіка Караліна, якая якраз другім мужам якой быў нойбаўскі князь Карл Філіп. Менавіта таму гэтыя ўладанні атрымалі назву нойбаўскія.
За іх разгарнулася барацьба яшчэ ў канцы 17 пачатку 18 стагоддзя, што і стала адной з прычынаў, напрыклад, барацьбы супраць дамінацыі сапегаў руху, які атрымаў у гісторыі назву рэспубліканцаў. Але мы будзем распавядаць пра больш позні час, калі памерла ўжо і дачка Людвікі Караліны, Альжбета Аўгуста ў 1728 годзе, і зноў разгарнулася барацьба за гэтае ўладанне. І асноўныя дзеючыя асобы гэтай барацьбы, яны якраз мелі вялікі ўплыў на тую сітуацыю, якая была ў Наваградскім ваяводстве. Чаму? Вось тут я вам покажу вельмі простую сітуацыю, каб было зразумела, што у параўнанні з іншымі уладаннямі, што такое нойбаўскія ўладанні. Для параўнання толькі для Вялікага княства Літоўскага тут адзін прыклад. Усе эканоміі ВКЛ гэта было 33 гарады і 1219 вёсак. Нойбаўскія ўладанні 20 гарадоў, 1266 вёсак. Таму, як бачыце, гэта вельмі вялікае ўладанне. І хто быў трымальнікам гэтага ўладання, як вельмі любім такое слово казаць, магнаты. Гэта сапраўды былі магнаты, хто быў трымальнікам гэтых ўладанняў. Адзінае, на што яшчэ хацеў звярнуць увагу, чаму менавіта для Наваградчыны гэта было асабліва важна? Бо асноўныя ўладанні гэтага нойбаўскія знаходзіліся якраз у Наваградскім ваяводстве. Гэта так званыя Слуцкія і Капыльскія княства. І менавіта яны як бы былі самымі прыбытковымі часткамі гэтых уладанняў, і, безумоўна, яны мелі вялікае значэнне для наваградскай шляхты. Галоўнымі прэтэндэнтамі на гэтыя уладанні, зразумела, былі род нясвіжскіх радзівілаў. Адзінае, што тут я паказваю, звярніце ўвагу, што кіраўніком роду Радзівілаў ў гэты час быў не прадстаўнік рода Радзівілаў, а Міхал Вішнявецкі. Гэта быў канцлер Вялікага княства Літоўскага на той момант. І што яшчэ больш важна, генеральны рэгіментарый. У той час памерлі усе гетманы, і вялікі Людвік Пацей і польны гетман Станіслаў Дэнгоф. І фактычна кіраванне войскам ВКЛ знаходзілася ў руках генеральнага рэгіментарыя, вось якім быў Міхал Вішнявецкі. Шмат успамінаецца, безумоўна, пра Ганну Сангушку-Радзівіл і яе сына Міхала Казіміра Радзівіла, званага Рыбенька, які больш вядомы, канешне, з іншага перыяду гісторыі панавання Аўгуста III, бо ў гэты час яшчэ быў дастаткова малады, і кіраўніцтва роду, канечне, знаходзілася ў Міхала Вішнявецкага, які быў жанаты на Тэклі з Радзівілаў. Безумоўна, як і казалася, наваградская шляхта вельмі залежала ад нойбаўскіх уладанняў. Звязана гэта было з такой своеасаблівасцю гэтых тэрыторый, што ўжо ўспамінаемы Багуслаў Радзівіл, а таксама яго дачка Людвіка Караліна вельмі шмат рабілі для шляхты, якая трымала гэтыя ўладанні, дапамагалі гэтай шляхты. І асабліва звяртаю тут вашу увагу, што, канечне, потым мела адбітак на шмат якіх падзеях, напрыклад, нават на Слуцкай канфедэрацыі 1767 года, гэтая шляхта ў асноўным была пратэстантамі. Таму мы маем сапраўды на тэрыторыі Вялікага княства Літоўскага такі анклаў, дзе было шмат шляхты, якая заставалася пратэстантамі ў 18 стагоддзі, калі ўжо, безумоўна, амаль уся шляхта была ўжо каталікамі. І тут звяртаю увагу тыя роды, якія былі звязаны з нойбаўскімі ўладаннямі, якія трымалі ў заставе гэтыя ўладанні і, безумоўна, не хацелі, каб вось нясвіжскія Радзівілы, якія з дапамогай планаў шлюбу іх сына Гераніма Фларыяна на адной з унучак нойбаўскага князя, хацелі гэтыя ўладанні атрымаць. І вось гэтыя роды, безумоўна, разумелі, што у такім выпадку пры новых гаспадарах, якія не дзесьці там у Мангейме і в аколіцах, а знаходзяцца якраз вось тут, пачнуцца гэтыя ўладанні
выкупацца, правярацца сапраўды іх даходы, і ўжо не можна будзе сфальшаваць гэтыя прыбыткі. І гэтыя роды, якія былі звязаны, сталі першымі праціўнікамі прыняццю гэтых уладанняў праз радзівіл. Гэтыя роды Аскеркі, Воланы, Незабытоўскі, Аленскі, Тызенгаўзы, Ранеўскі, Ваўкі, Грабоўскі, Стрыенскі, Аборскі, Цадраўскі. І яшчэ раз звяртаю вашу увагу на тое, што гэта былі тыя роды, якія шмат хто з іх быў пратэстантамі. Лідарам гэтай групоўкі быў, тут я падкрэслю, чаму я ўжываю Незабытоўскі, бо ён сам так пісаў, аднак не праз і, а праз Незабытоўскі, Богуслаў Фелікс. Гэта вядомы дзеяч часоў панавання Аўгуста II ўжо, але, безумоўна, яго галоўнае дасягненне гэта была яго дзейнасць падчас бескаралеўя і таксама ў першыя гады панавання Аўгуста III, калі ён знаходзіўся на чале якраз вось гэтых уладальнікаў, пасэсараў нойбаўскіх, трымальнікаў, не уладальнікаў, трымальнікаў пасэсараў нойбаўскіх уладанняў. І у выніку нават гэта дазволіла яму зрабіць выдатную кар'еру, нягледзячы на тое, што ён быў пратэстантам, але, канешне, ён гэта хаваў, бо яму атрымалася стаць кашталянам наваградскім, то значыць, сенатарам. Але калі памятаеце такую серыю «Беларуская палічка», ёсць там і лісты Францішкі Уршулі Радзівіл, яна вельмі выдатна паказвае адных з гэтых лістоў пра тое, што калі ён паміраў, то агульнавядома стала, што ён пратэстант, і нават прасіў ён пахаваць са сваімі родзічамі пратэстантамі. Акрамя нясвіжскіх Радзівіл вялікую увагу надзялялі нойбаўскім уладанням іншыя галіна рода Радзівіл. Гэта галіна, якую звычайна кажуць на Дятлаве і Бердычеве. Бердычеў, то маецца на ўвазе гэта уладанне, якое знаходзіцца на Ўкраіне, якое патрапіла да гэтага роду дзякуючы вось гэтай жанчыне. Яна не таму знаходзіцца ў сярэдзіне гэтых выяў, бо сапраўды кіраўніком гэтай галіны рода Радзівіл была наадварот Барбара Завішаў Радзівіл. Гэта была дачка вядомага, можна сказаць, парламентарыя, бо ён як мінімум на 3 соймах кіраваў абрадамі соймах Рэчы Паспалітай, Крыштафа Завішы. Яна ад бацькі таксама ў спадчыну атрымала гэтую вялікую зацікаўленасць палітыкай, удзелам у сойміках, безумоўна, што не непасрэднага ўдзела, а ўдзела за кулісаў. І калі паглядзець яе корэспандэнцыю, то яна фактычна ў кожнай соймікавай кампаніі як мінімум удзельнічае у некалькіх соймікаў, фарміруе пэўныя групоўкі, аказвае ўплывы. І яна была замужам за Мікалаем Фаўстынам Радзівілам, наваградскім ваяводай, што, безумоўна, давала яму вялікія магчымасці ўплыву на наваградскую шляхту. Ну і таксама змясцілі тут іх першага сына Удальвіка Радзівіла, які больш вядомы са сваёй літаратурнай дзейнасці, ніж палітычнай, але ў гэты час якраз былі пэўныя палітычныя дасягненні у яго. І апошняя дзеючая асоба, на жаль, яго выява невядома, гэта вількаўскі староста Юрый Феліцыян Сапега. Чаму ён вядомы і ўплывовы на Наваградчыне? Бо быў уладальнікам Ляхавічаў, вельмі вялікага маёнтка. Пра яго ролю мы распавядзем крыху пазней. Ну, а потым хочацца сказаць, што памірае Аўгуст II, і шляхта ВКЛ спрабуе, дакладней магнаты ВКЛ спрабуюць нават выпрацаваць якую-то агульную пазіцыю наконт будучых выбараў. І 25 лютага збіраюцца асноўныя роды магнацкія пад кіраўніцтвам вышэйзгаданага Міхала Вішнявецкага, які фактычна быў самым уплывовым на той час магнатам, але на гэту сустрэчу не запрашаюць ні вількаўскага старосту Юрыя Феліцыяна Сапегу,
Не, што яшчэ больш важна, нікога з прадстаўнікоў галіны на Дятлаве. То значыцца, гэтая сустрэча адбываецца без іх. На самой сустрэчы, здаецца, даходзіць да згоды, што якраз адбываецца падзел ваяводстваў, дзе павінны адбывацца, дзе хто павінен быць абраны паслом, ці іх прыхільнікі пасламі на канвакацыйны сойм. Канвакацыйны сойм – гэта першы сойм часу бескавалеўя, калі адбываліся выбары паслоў на сойм, які вызначаў тэрміны і таксама спосаб, якім мела адбывацца элекцыя, то значыць элекцыя выбары будучага караля. І вось на гэты канвакацыйныя соймы былі размеркаваны, ну акрамя таго вельмі важна было, хто потым на гэтую элекцыю шляхту вядзе. Бо выбары адбываліся звычайна у два варыянты. Ці адбіраліся прадстаўнікі ад ваяводстваў, гэта значыцца, мы бачым, напрыклад, у 1764 годзе, калі абіралася па 6 прадстаўнікоў паслоў ад ваяводства, якія потым галасавалі на караля. Ці так званае галасаванне вівітум. Гэта калі на сойм накіроўваўся той, хто хацеў. І ўжо там ваяводства самі галасавалі. Безумоўна, было зразумела, што, напрыклад, з Мазоўша ці там з Брэста даязджала нашмат больш шляхты, чым з Мсціслаўля. Бо нам толькі выдаецца, можа, што паездка з Мсціслаўля ў Варшаву гэта было так лёгка, але, прабачце мяне, мала каму ў Мсціслаўлі хапіла бы такіх выдаткаў. Дакладней, мала хто і прыязджаў, таму што, безумоўна, паездка ў Варшаву з Мсціслаўля, бо ці з Рэчыцы гэта нашмат цяжэйшае, чым паехаць з Брэста. І, напрыклад, якраз падзеі гэтага сойміка, гэтага бескавалеўя паказваюць вялікую прысутнасць, напрыклад, брэсцкай шляхты. Што тычыцца Наваградка, то вельмі было важна яшчэ для кожнага ваяводства, хто быў вось гэтым палкоўнікам. То значыцца, той, хто гэтую шляхту кіраваў падчас гэтых выправы на выбары. Бо гэта не было так, што наваградская шляхта вырашае, паеду я на выбары, і ён прыязджае дзесьці там, як вольны выбарац ходзе. Не, ён знаходзіцца ў шэрагах шляхты свайго ваяводства. І, безумоўна, вельмі ўплывовай асобай быў той, хто кіраваў, быў з гэтым палкоўнікам ваяводскім. У дадзеным выпадку магнаты, канешне, хацелі выбраць старосту вількаўскага старосту Юрія Феліцыяна Сапегу. Мела тут вялікае значэнне пазіцыя нясвежскіх радзівілаў, але таксама і пазіцыя сапегаў, з якімі яны ў гэты час супрацоўнічалі, бо фактычна вельмі важным яшчэ было тое, што ад вялікага княства літоўскага на гэтым канвакацыйным сойме мусіў быць абраны маршалак. І, безумоўна, у такой сітуацыі вось гэтыя магнаты лічылі патрэбным, каб гэты маршалак быў з іх шэрагаў, і было вырашана, што ім мусіць стаць мерацкі староста Антоній Казімір Сапега. Як бачым, назіраецца пэўнае супрацоўніцтва радзівілаў і сапегаў, і адразу ўзнікае пытанне, супраць каго? І тут вельмі важная рэч, тое, што паказвае, наколькі важна бывала адзінства ў дзяржаве для таго, каб былі даволі незалежныя выбары. У 33 года якраз сітуацыя Рэчы Паспалітай характарызавалася змаганнем двух асноўных груповак, якія паходзілі з кароны. Адна называлася Патоцкіх, і на чале якой знаходзіўся прымас Тэадор Патоцкі, а другая групоўка – гэта групоўка, якая атрымала ў гістарыяграфію назву фаміліі, ці гэта групоўка Чартарыйскіх і іх родзічаў Панятоўскіх. Вось якраз у гэтай сітуацыі адбывалася незвычайнае. Вось гэтыя ворагі, якія там змагаліся з урадай, асабліва гетманаў, бо былі вольныя урад і гетманаў каронных, і вялікага княства літоўскага, і было вельмі важна, хто з гэтых родаў умацуецца. Яны нечакана аб'ядналіся. Яны аб'ядналіся, і што яшчэ больш дзіўна для адносінах да чартарыйскіх, вырашылі падтрымліваць кандыдатам на трон Станіслава Ляшчынскага,
які ўжо калісьці быў абраны на трон пры дапамозе шведаў, а зараз быў вельмі папулярны у шляхты дзеля таго, што яго дачка Марія выйшла замуж за французскага караля Людвіка XV. І гэта мела вялікае значэнне, таму што, можна сказаць, дамінавала ў той час у Еўропе менавіта Францыя. І, канешне, калі ён меў французскую падтрымку, то, безумоўна, гэта рабіла яго вельмі папулярным і сярод шляхты, якая яшчэ і культурна была вельмі арыентавана на Францыю. Адзенне французскае, якія-то рэчы новыя французскія. Безумоўна, у гэты час назіралася такая вельмі вялікае захапленне нават Францыі, чыста культурнае. І вось, здавалася, два галоўных роды аб'ядналіся, але супраць гэтага, безумоўна, былі две дзяржавы суседкі. Дакладней, гэтых дзяржаваў было тры, але трэцяя займала пазіцыю вельмі устрымлівую. Фактычна быў нават заключаны яшчэ да пачатку бескаралеўя трактат, які атрымаў назву «Трох чорных арлоў». Іншая сітуацыя, што тут мы маем такую цікавую сітуацыю, што нібыта трактат быў, але не ўсе яго збіраліся выконваць. Гэтыя тры дзяржавы, гэта Прусія, Расія і Аўстрыя, якія супрацоўнічалі таксама наконт выбару будучага караля і, канешне, ў першую чаргу не хацелі ніякім чынам дапусціць да выбару Станіслава Ляшчынскага. І вось тут пачынаецца вельмі цікавая асаблівасць, бо трактат быў, але рэальнае супрацоўніцтва не было. Гэтыя дзяржавы нібыта хацелі прывесці да выбараў будучым каралём Пяста ці партугальскага інфанта Эмануэля, але у выніку выдавалася, што рэальным кандыдатам можа быць толькі адзін чалавек супраць Ляшчынскага. Гэта сын памершага Аўгуста II, саксонскі курфюрст Фрэдэрык Аўгуст. І тут мы маем такую цікавую асаблівасць, што з гэтых трох краінаў, якія дамовіліся нібыта аб супрацоўніцтве, на гэта катэгарычна не магла пагадзіцца Прусія, якая фактычна ў выніку і заняла нейтралітэт, ніякага супрацоўніцтва не было, бо для іх не адпавядала іх інтарэсам узмацнення Саксоніі з дапамогай таго, што вось Фрэдэрык Аўгуст мае стаць каралём. І тут мы маем іншую сітуацыю, што не да канца гэта адпавядала і Аўстрыі. Бо Аўстрыя добра разумела, што самыя большыя шансы супрацьстаяць Ляшчынскаму мае, безумоўна, Фрэдэрык Аўгуст. Францыя была галоўным супернікам Аўстрыі ў Еўропе, і гэта паказалі далейшыя падзеі вайны за польскую спадчыну. І што яшчэ трэба сказаць, і адначасова Аўстрыя была гатова падтрымаць Саксонію, каб Фрэдэрык Аўгуст стаў каралём Рэчы Паспалітай, нават насуперак сваім халавуснікам. І што яшчэ трэба звярнуць увагу, не ўсе ўдзельнікі гэтага трактату, які нібыта ёсць, вось мы кажам у гістаграфіі, трактат трох чорных арлоў. Трактат ёсць, сапраўды ёсць дакумент, які быў складзены ў свой час і нават ратыфікаваны, напрыклад, праз Ганну Івановну, якая якраз была зацікаўлена ў тым, каб ён дзейнічаў. Але вось адразу узнікае пытанне, ці можам мы лічыць дзейным трактат міжнародны, які не быў ратыфікаваны іншымі дзяржавамі, якія не збіраліся яго выконваць, бо якраз адбылася смерць Аўгуста II, і аказалася, што ўдзельнікі гэтага трактату маюць зусім розныя інтарэсы і цэлі. І тут для нас найбольш цікавая сітуацыя – гэта, безумоўна, дзеянні Расіі, якая адразу зразумела, што трэба супрацоўнічаць з магнатамі Вялікага княства Літоўскага, якія якраз знаходзяцца вось у гэтай меншасці, але такой меншасці найбольш уплывовай супраць гэтага аб'яднання патоцкіх і чартарыйскіх. Гэта вось якраз роды тых жа Радзівілаў і Сапегаў, пра якія мы ўспаміналі ўжо, якія збіраліся ў Гродна. Напрыклад, ніводнага
прадстаўніка роду чартавіцкіх, там падканцлера Міхала Чартавіцкага ці падскарбія Яна Салагупа, які знаходзіўся тады ў шэрагах чартавіцкіх. На гэтым зборы галоўных магнатаў у Гродні не было. І у такіх сітуацый адбываецца першы соймік, як мы казалі, перадканвакацыйны. Я не буду вельмі шмат казаць пра гэты соймік, бачна вось гэта на прэзентацыі, скажу толькі некалькі рэчаў. Ну, сапраўды, тая лічба, якая фігуруе, што было каля 4000 шляхты на сойміку, ну гэта нерэальна. У гэты час столькі шляхты на сойміках не збіралася, і нават у такіх густанаселеных ваяводствах, як Новаградская. Што яшчэ трэба звярнуць на гэтым сойміку? Безумоўна, нягледзячы на пратэсты, удалося абраць дырэктарам соймікаў, гэта значыць асоба, якая мае вялікі ўплыў, ён кіруе абрадамі сойміка і, безумоўна, мае ўплыў на сам соймік. Гэта стаў наваградскі ваявода Мікалай Фаўстын Радзівіл. Але ён сустрэў моцныя пратэсты супраць сябе, якімі кіраваў Францішак Верашчака. Безумоўна, з далейшых падзей будзе бачна, што і ўсім было зразумела, што не такі смелы Францішак Верашчака, каб супрацьстаяць выбары Радзівіла, што за ім хтосьці знаходзіўся. Хтосьці гэта былі нясвіжскія Радзівілы і вількаўскі стараста Сапега. Што яшчэ неабходна звярнуць? Вось тут мы маем увогуле такую вельмі цікавую, як бы зараз сказалі, працэдуру дэмакратыі. Пасламі на сойміку былі абраны наваградскі ваяводзіч Удалевік Радзівіл, на якога была поўная згода. Пытанне разгарнулася наконт другога пасла, хто з ім будзе. У выніку гэта стаў наваградскі стольнік Ян Хвартовіч, гэта дзядзька вядомага Яахіма Хвартовіча, і стаў ён дзякуючы таму, што было праведзена вельмі цікавае працэдурнае пытанне, адбывалася крыскаванне, гэта значыць галасаванне большасцю, і нібыта падчас гэтага галасавання другое месца заняў Антоні Радоўтоўскі. Але у выніку аказалася, што перамог не ён, а трэці па галасам, як бы гэта Ян Хвартовіч. Як яму гэта атрымалася? Бо яму свае галасы перадаў цэвенскі староста Казімір Юзаф Несяроўскі. Як мы бачым, у той час можна было нават свае галасы каму-то перадаваць. І толькі дзякуючы гэтаму, канешне, Радзівілы нясвіжскія, якія былі за Радоўтоўскім, яны, безумоўна, імкнуліся такім чынам, што гэта незаконна, але ніхто на гэта не звярнуў увагу. Быў прызнаны выбар Хвартовіча. Ну і тут я звяртаю увагу, хто пісаў інструкцыю гэтым паслам. Гэта значыцца непасрэдны ўдзел напісання ў інструкцыі, каб было зразумела, што вось гэта менавіта яны непасрэдна адказаныя за тое, што ад большасці соймікаў якраз у наваградскай інструкцыі паслам на сойм не было патрабавання выбраць будучым каралём пястай каталіка. Тое, што было пад тым, што разумеўся Станіслаў Ляшчынскі. Як бачым, ужо ёсць пэўная такая разважлівасць ці апазіцыя яго кандыдатуры. І тут звяртаем увагу далей. Радзівілы сцвярджалі, што вось іх гэта параза, і то, што не абралі Радоўтоўскага, шмат за чаго адбылося за выбары ў каптаровы суд. Бо там мелі разглядацца першыя справы наконт нойбаўскіх уладанняў, і якраз гэтыя нойбаўскіх уладанняў, якія знаходзіліся ў заставе, і нясвіжскія Радзівілы хацелі выкупіць гэтыя ўладанні ў застаўнікоў, але, як заўжды ў такіх сітуацыях, узнікалі пытанні наконт сумы, ці правоў, ці тэрмінаў, і шмат чаго іншага. І якраз разгарнулася барацьба за наваградскі каптаровы суд. Падчас бескаралеўя суды прыпынялі сваю дзейнасць, і якраз абіраўся каптаровы суд, які на месцы вырашаў спрэчныя пытанні. І у выніку на перадканвакацыйным сойміку гэта не атрымалася зрабіць, бо была вельмі вялікая апазіцыя, шмат пратэстаў супраць пэўных кандыдатаў. Такая сітуацыя прымусіла нясвіжскіх Радзівілаў шукаць згоды са сваімі родзічамі на Дзятлаве.
У выніку было вырашана на сойміку, што 8 красавіка прыедзе новаградскі ваявода, і ён ужо будзе прымаць прысягу і на падставе разгляду пратэстаў дапускаць ці не дапускаць пэўных шляхціцаў. Ну, у выніку было абрана 42 шляхціцы, тут мы іх бачым. Адначасова бачым некаторыя, якія не былі дапушчаны да выбараў каптаровы суд. Такія выбары сталі магчымы толькі дзякуючы таму, што адбылося вось гэта паяднанне пазіцый двух галінаў роду радзівілаў. І дзякуючы гэту нясвіжскім радзівілам атрымалася зрабіць так, каб кіраўніком, дырэктарам гэтага каптаровага суда быў абраны, маршалкам навуковага суда, прабачце, быў абраны новаградскі земскі суддзя Ян Богуслаў Рдоўтоўскі насуперак кандыдатуры прапольскага староста Богуслава Незабытоўскага. Такім чынам, бачым, атрымалася ўзяць пэўны рэванш падчас уфундавання вось якраз гэтага новаградскага каптаровага суда ў нясвіжскіх радзівілаў, і ім выдавалася, што далей яны сапраўды здолеюць удала свае рэалізоўваць планы. Звяртаю увагу, што ў такіх абставінах у канцы красавіка пачаўся свае пасяджэнні канвакацыйны сойм. Ну, вось на гэтым канвакацыйным сойме адбылося зноў такая падзея, калі ён прыняў менавіта вось гэтай пастановы аб выбарым будучым каралём толькі пяста і каталіка. Безумоўна, некаторыя сцвярджалі, што пад гэту фармулёўку падпадае нібыта і Фрэдэрык Аўгуст, бо ён быў сынам польскага караля, але зразумела, што гэта датычылася толькі таго, што фактычна наадварот пазбаўляліся магчымасці выбараў замежныя кандыдаты, і фактычна гэта казалася так скрыта, што гэтым кандыдатам мусіў стаць Станіслаў Ляшчынскі. І тут вельмі цікавая сітуацыя. Увогуле, падчас самога сойма новаградскія паслы было бачна, што яны цалкам выступаюць супраць той пазіцыі, якую прытрымліваюцца нясвіжскія радзівілы. Падчас выбараў на маршалка сойма яны галасуюць на кандыдата, які прапаноўваўся чартарыйскімі. Гэта лідскі староста Юзеф Сцыпіон Дель Кампа, насуперак якраз Антоніу Казіміру Сапегу. Праўда, калі адбываецца так званыя подпісы шляхты пад пастановай аб канфедэрацыі, аб тым, што будучым каралём мае быць абраны толькі пясты католік, то новаградскія паслы пачынаюць пакідаць пад сваімі подпісамі. Безумоўна, яны не маглі ў адкрытую супрацьстаяць такому рашэнню, але пакідаюць такія цікавыя подпісы, што мы забіраем канчатковае рашэнне да нашай браці на новаградскі соймік. Безумоўна, што такая кляўзула, гэта была спроба пэўным чынам падважыць вось гэтыя пастановы. Ніхто адкрыта іх не мог, бо большасць было яўна за выбарам пяста і каталіка, яшчэ дакладней выбарам Ляшчынскага. І вось у такой сітуацыі фіксуюцца ўжо вельмі актыўныя кантакты новаградскага ваявода Мікалая Фаустына Радзівіла з расійскім паслом Левенвольде, а таксама з саксонскімі пасламі, і таксама яшчэ і аўстрыйскім паслом Вільчыкам. І ўжо фіксуюцца пэўныя факты перадачы пэўных сродкаў для Радзівіла, новаградскага ваяводы, каб ён супрацьстаяў выбарам будучаму караля Станіслава Ляшчынскага. І тут звяртаю увагу яшчэ. Пасля гэтай сітуацыі на сойме было ўжо зразумела, што Мікалай Фаустына Радзівіл дакладна дыстанцыяваўся, як і яго сын Удальвік, ад супрацоўніцтва з чартарыйскімі
тут я показываю цікавы документ, які адносіцца да ліпеня. Калі наконец-то гэта становіцца зразумела прадстаўнікам нясвіжскіх радзівілаў, у мяне вялікая толькі просьба. Вось гэты слайд, калі ласка, не капіраваць, не фатаграфаваць, бо ён яшчэ не пушчаны ў навуковае абарачэнне, гэта праз які-то час будзе зроблена. І тут мы бачым тое, што пішуць, што пра яго кантакты, што партыя яго ўжо не чартарыйскіх, а маскоўская, што як бы фіксуецца тое, што ён сапраўды ідзе на супрацу з расійскімі урадам, і што больш важна, якраз у гэты час расійскія прадстаўнікі прыязджаюць у Вялікае княства Літоўскага. Гэта былі прадстаўнікі адзін з паходжання ўвогуле з мясцовай шляхты Францішак Дарэўскі, а другі гэта Георг Ежы Юрый Лівін. Гэта увогуле паходзіў з курлянскай шляхты, з інфлянска-курлянскай шляхты. Гэты род Лівінаў меў некалькі галінаў, адзін з іх з гэтых галінаў якраз выехала ў Расію і там рабіла сабе вайсковую кар'еру. Яны ўжо былі даўно звязаны з мясцовымі шляхтай і магнатамі, менавіта таму нічога не было дзіўнага, што менавіта іх сюды і прыслалі. І менавіта яны лепш усяго сітуацыю, калі магнаты ВКР вельмі стрымана рэагавалі на розныя пазіцыі супраць Ляшчынскага, бо былі вельмі асцярожныя. Акрамя таго, некаторыя з гэтых магнатаў самі марылі стаць вось гэтымі пястамі, якіх абяруць на трон Рэчы Паспалітай. Тут можна ўспомніць, напрыклад, Паўла Сангушку, ці Януша Вішнявецкага, ці нават Казіміра Агінскага, які ўжо фактычна з хваробы было зразумела, што яму не шмат застанецца жыць. Сапраўды, ён хутка памёр, але нават ён таксама марыў аб тым, каб стаць каралём. Ну, безумоўна, пры падтрымке Расіі і Аўстрыі. Ну, тут трэба сказаць такую рэч, што падчас канвакацыйнага сойму зноў адбыўся і ўзмацніўся канфлікт паміж радзівіламі. Дакладней, гэта нават канфлікт паміж Мікалаем Фаўстынам Радзівілам і Міхалам Вішнявецкім. Вельмі красамоўна было тое, што яны нават не развіталіся, Мікалай Фаўстын і сын Удалівак не развіталіся з Міхалам Вішнявецкім і Міхалам Казімірам Радзівілам. Мы выехалі з Варшавы. Ну, гэта такое сведчанне тых дрэнных адносінаў, якія зноў усталяваліся паміж гэтымі двумя галінамі роду. Асабліва злавала яшчэ Мікалая Фаўстына Радзівіла, што нясвіжскія родзічы ўпарта падтрымлівалі вількаўскага старосту Сапегу у яго канкурэнцыі, каб абраць палкоўнікам Новаградскага ваяводства. І вось галоўная падзея, якая адбылася ў гэты час, гэта выбары на элекцыйны соймік. Гэта адбылося на перадэлекцыйным сойміку. І тут асабліва хочацца звярнуць увагу, што вось мы маем, што тут прыкладная прысутнасць на гэтым сойміку. Было 200-275 шляхціцаў, што па дакументам, безумоўна, мы не можам сказаць аб гэтым дакладна, але гэта больш рэальная лічба прысутных, прычым гэта даволі вялікая лічба для таго часу. Гэта не часы Станіслава Аўгуста Панятоўскага, калі некалькі соцень шляхты вельмі проста прывозілася на соймікі і прыязджала на соймікі. То 200-275 шляхціцаў новаградскіх гэта вельмі шмат. На што яшчэ трэба звярнуць увагу. Вось я не буду падрабязна распавядаць пра гэты соймік. Ён вельмі вядомы у літаратуры. Напрыклад, хачу падкрэсліць, што нават захаваўся яго дыярыуш, які нават выдан у Польшы, у Вроцлаве ў 2016 годзе. Выдадзены ён і таксама таму для ілюстрацыі. Гэта тая копія, якая знаходзіцца у расійскай нацыянальнай бібліятэкі ў Петербурзе, але ёсць некалькі яго копій, напрыклад, недалёка адсюль у архіве Главным актов давных
таксама знаходзіцца копія вось гэтага дыявіуша. Вельмі цікавы дакумент, падрабязна апісвае падзеі, якія адбываліся на гэтым сойміку. І тут неабходна звярнуць увагу, што дырэктар сойміка зноў першы прэтэндаваў на яго выбар. Як мы памятаем, дырэктар, які кіраваў абрадамі, безумоўна, меў уплыў на далейшае рашэнне, прэтэндаваў Богуслаў Незабытоўскі, якога не дапусцілі да гэтага выбара. Кандыдаваў таксама Францішак Курч, якога таксама не дапусцілі. І потым з пратэстамі, але абралі цэрынскага старосту Казіміра Юзафа Несялоўскага. Ну, няма пэўнасці, што вось першыя кандыдаты гэта былі такія зразумелыя непрахадныя кандыдаты, а тут была нібыта на кандыдатуру цэрынскага старосты большая згода, таму, але далейшыя падзеі паказваюць хутчэй за ўсё, што гэта было так. Такім чынам, вось Несялоўскі становіцца дырэктарам сойміка. Вельмі моцную апазіцыю ён сустракае, пратэставаў супраць яго смаленскі падстоле Віктар Юзаф Хаўхоўскі, які спачатку прэтэндаваў супраць Несялоўскага, але потым і яшчэ іншых, якія прывялі да выбараў Несялоўскага. І тут мы бачым гэтых асобы, яны пішуцца: Богуслаў Незабытоўскі, Станіслав Віктор Марцін і Антоній Совіч Корсакі, Сымон Данейка, Юзаф і Габрыэль Радзішэўскія, Мальхер Вяжэўскі, Цыпрыян Бародзіч, браты Міхаў, Богуслаў Ян і іх стрычны брат Міхаў Пясецкі. Ну і тут нават апісваецца так, што, ускачыўшы на стол вяльможнага яго міласць Несялоўскага, цэрынскага старосту, не звяртаючы увагі на супярэчнасці і пратэстацыі іншых, іх міласці засадзіць на дырэктарства месца хацелі. Ну і ў выніку засадзілі. Сапраўды ён быў абраны, і тут вельмі звяртаю увагу на пэўныя асаблівасці, тое, што мы бачым якраз найбольш актыўных удзельнікаў вось гэтых выполкі пасэсараў нойбургскіх уладанняў, якія супрацьстаялі Радзівілам, Нясвіжскім і Сапезе. Яны, безумоўна, здолелі так перамагчы пры падтрымкі наваградскага ваяводы Мікалая Фаўстына Радзівіла. Аб чым мы потым маем шмат сведчанняў у карэспандэнцыі нясвіжскіх Радзівілаў, якія вельмі наракаюць, што сталася так з-за пазіцыі якраз Мікалая Фаўстына Радзівіла. Што яшчэ цікава трэба сказаць? Ну, мы бачым тыя асобы, якія былі абраны пісаць інструкцыю, і гэта вельмі важна, бо менавіта яны адказныя за тое, што ў гэтую інструкцыю не толькі было абмеркавана на сойміку, але і патрапіла туды. І тут я звяртаю вашу увагу, што вылучаны жоўтым колерам гэта не выпадкова, бо адбываецца вельмі цікавая падзея пасля сойміка, і гэта вось сама інструкцыя. Яна складалася з 30 пунктаў. У першым пункце заяўлялася адразу аб парушэнні вольнага голасу падчас канвакацыйнага сойму, таму патрабавалася ехаўшым на лекцыйны сойм выступаць у абарону гэтага вольнага голаса згодна з пастановай сойма 1718 года. Што гэта была за пастанова? Гэта была пастанова, якая забараняла Станіславу Ляшчынскаму быць канкурэнтам на трон. Фактычна, вось такім чынам з пастановай сойма 1718 года успамінаннем фактычна гэта сцвярджалася, што Ляшчынскі не можа быць абраны каралём. Успамінала наваградская шляхта аб парушэннях прымуса Тэадора Патоцкага на канвакацыйным сойме, што прывяло да прымусу прынясення прысягі падляшскім ваяводам Міхалом Юзафам Сапегам і міхалаўскім харужам Мацеем Грабоўскім. Такім чынам паказвалася, што вось гэта прысяга на пяста і каталіка, яна незаконная, бо было парушана якраз права вольнага голаса. Ну і таксама вельмі важна, аб чым хацелася сказаць, у гэтай інструкцыі напрамую не было ніякіх пунктаў супраць выбару Ляшчынскага, але гэта хутчэй тлумачыцца вось засцярогамі мясцовых ураднікаў Мікалая Фаўстына Радзівіла, Казіміра Юзафа Несялоўскага. Але вось гэтыя пастановы, якія так гучаць нібыта агульна, яны фактычна былі накіраваны супраць Ляшчынскага, хоць аб ім яны не ўспаміналі. Што было яшчэ вырашана правесці попіс, гэта значыць такі агляд шляхты, які павінен быў адбыцца потым
у жніўні, і потым ужо, каб шляхта магла ехаць уся разам, бо вырашана, што уся шляхта, все выбарцы маюць ехаць на сойм у адной харугве пад кіраўніцтвам, безумоўна, ваяводы. Ну, яшчэ я хацеў бы звярнуць увагу, вось мы кажам, што вялікае значэнне мела, безумоўна, пазіцыя ў гэтым дырэктара сойміка Казіміра Несялоўскага. Тут вось коротка аб ім. Магу парэкамендаваць выдадзеную ім жа ў 18 стагоддзі друкаваную кніжку «Оціа публіка вікс доместика», дзе сярод іншага можам пабачыць у тым ліку яго некаторыя прамовы, некаторыя дакументы, якія тычацца вось гэтага бескаралев'я, бо сапраўды гэта было самае апагей яго дзейнасці, палітычнай дзейнасці, і ў далейшым гэта яму таксама прынесла сенатарскія ўрады ў Рэчы Паспалітай, што цікава, што ад першага ўрада ён нават адмовіўся, але ў выніку памёр смаленскім кашталянам. Безумоўна, гэта тытулярны ўрад, бо Смаленск ужо пасля вайны 1654-1667 года знаходзіўся у Расіі, але сенатарам ён стаў. Што яшчэ, вяртаючыся, хацелася б падкрэсліць. Соймік было вельмі складана сарваць, гэта трэба зразумець, бо больш знаходзілася на баку пасэсараў нойбурскіх уладанняў і Мікалая Фаўстына Радзівіла. Прычым вельмі скардзіліся, што гэта групоўка вырасла ў тым ліку з-за актыўнага подкупа мясцовай шляхты. Гэты подкуп стаў магчымы дзякуючы каму? Вось гэтым расійскім прадстаўнікам, дакладней асабліва Лівіну, які застаўся ў гэты час менавіта ў Новаградскім ваяводстве, і менавіта тут асноўныя былі зроблены выдаткі. Вось у гэтай кніжцы я ўспамінаю, там нават прыводзяцца цытаты аб тым, што некаторыя грошы былі толькі-толькі, вось было бачна, што пад стэмпля выйшлі і іх раздавалі там. Магчымасці фінансавыя былі вельмі вялікія, што нават не хапіла грошаў Нясвіжскім Радзівілам, і яны прайгралі на гэтым сойміку. Але дзіўна тое, што Мікалай Фаўстын супрацоўнічаў з пасэсарамі нойбурскіх уладанняў. Ну, дзіўна гэта на першы погляд, бо яны таксама мелі пэўныя кантакты ў Расіі. Напрыклад, вядомая інфармацыя, што той жа Богуслаў Незабытоўскі раней некалькі год служыў у расійскім войску. Ну, таму, безумоўна, гэтыя кантакты меліся. Інструкцыю мы прааналізавалі. Гэта была вельмі важная інструкцыя і гэтая пастанова. І аб чым трэба сказаць? Ну, Мікалай Фаўстын Радзівіл нібыта перамог. Што больш, падчас напісання інструкцыі чаму не ўдзельнічалі Міхал Казімір і Юрый Феліцыян Сапега? Ну, бо Міхал Казімір Радзівіл з Сапегай разам накіраваліся пісаць інструкцыю. Яшчэ да напісання інструкцыі ўзнік канфлікт з іншымі прысутнымі. Ну, у першую чаргу гэта, безумоўна, тыя, хто таксама былі выбраны да напісання інструкцыі. Ну, і ў выніку было бачна, што Міхал Казімір і Юрый Феліцыян Сапега знаходзяцца ў меншасці. Яны вырашылі выехаць з Новаградка, і ў гэты час яны засталі атакаваныя ад шляхты каля касцёла езуітаў. У такой сітуацыі адбылося фактычныя ўцёкі. Гэта як не дзіўна, да, вось бывалі такія соймікі, адкуль прадстаўнік Нясвіжскіх Радзівіл у Новаградку мусіў уцікаць. Але Мікалай Фаўстын Радзівіл разумеў, што яму неабходна заключыць якое-то пагадненне, каб гэтыя рашэнні гэтага сойміка не былі аспрэчаны. І ў выніку дашло праз некалькі дзён, 19 ліпеня, дайшло да згоды. Было дамоўлена, што 10 жніўня меў адбыцца попіс Новаградскага ваяводства пад кіраўніцтвам Харужага. Гэта Харужы Пётр Юзаф Совіч Корсак, які
Ужо мы бачылі яго сярод тых, хто пісаў шляхту, і было вядома, што ён прыхільнік якраз Мікалая Фаўстына Радзівіла. Было вырашана, што на гэтым попісе не будуць прымацца новыя пастановы і падаткі, а таксама абірацца новыя ротмістры, гэта значыць кіраўнікі меншых адзінак шляхты, якой меліся харугвы. Тая шляхта з Наваградскага ваяводства, калі б не была на попісе, мела на лекцыйным сойме ўсё роўна згодна са старажытнымі звычаямі быць у Наваградскай земскай харугвы. Загады Наваградскага ваяводы маюць выконваць як самі магнаты, так і іх прыхільнікі. Ну, такім чынам, канюшы ВКЛ Міхал Казімя Радзівіл, вількаўскі староста Сапега добравольна перадавалі галасы сваіх прыхільнікаў пад кіраўніцтвам Міхала Фаўстына Радзівіла. За што? Ну і вось тут таксама за што. Ну, як мы памятаем, галоўнае для нясвіжскіх Радзівілаў гэта была барацьба за гэтыя нойбаўскія ўладанні у Наваградскім каптавым судзе. За гэта Радзівіл абяцаў, што гродскія кнігі будуць захоўвацца рэгента, ён будзе прымаць, зайшоўшы іх пратэстацыі, выдаваць з іх копіі. А галоўным было тое, што ўсе тры магнаты даволіліся, каб іх прыхільнікі дзейнічалі разам у каптавым судзе, разам з яго маршалкам Янам Рдаўтоўскім. Ну, фактычна, гэта прыхільнік нясвіжскіх Радзівілаў. І такім чынам нясвіжскія Радзівілы шлі на саступкі ў палітычных пытанняў, каб атрымаць карысці ў судовых. Ну, што з гэтага атрымалася далей, мы таксама пабачым. Ну і вось гэты попіс. Тут я змясціў вельмі, канешне, гэта дробна, але усіх удзельнікаў, бо ёсць і друкі, і таксама у пазнейшым друк не патрапіў, аднак 49 прозвішчаў, чамусьці тых, хто былі на гэтым попісе. Ну, на самім попісе было галоўнае прынятае рашэнне, сфармавана 8 харугваў, якія мелі накіравацца вось на гэты элекцыйны выбарчы сойм. Ну, бачым, першая наваградскага харужага Петра Юзефасовича Корскага, гэта фактычна вось гэта земская харугва, куды мелі ўвайсці большасць шляхты, асабліва тых, хто не быў на гэтым попісе. Ну, Францішка Корча — гэта тая харугва, дзе быў прапольскі староста Богуслаў Незабытоўскі, і, ў прынцыпе, гэта была тая харугва, дзе большасць была якраз вось гэтых удзельнікаў пасэсараў нойбаўскіх уладанняў. Сярод іншых харугваў, ну, 8-е гэта таксама гучыць адразу для ўсіх татарская, зразумела, па паходжанні. Асабліва я звярнуў увагу на тыя харугвы, якая пад 6-м і 7-м нумарам. Шмяльтынскі староста Бенедыкт Тызенгаус. Гэта, каб зразумела, бацька Антонія Тызенгауса, вядомага. Вось менавіта ён таксама актыўна ўдзельнічаў у гэтых канфліктах і бойках падчас перадэлекцыйнага сойміка, але, што цікава, у выніку не дайшоў. Чамусьці з якіх-то паводаў не дайшоў. Што тычыцца наступнай харугвы наваградскага абознага Тэадора Рымша, то звяртаю увагу, мы пра яе скажам яшчэ крыху пазней, але таксама такая цікавая харугва. І вось наваградская шляхта па ўзгадненню, я тут падкрэсліваю, з расійскімі пасламі і прадстаўніком, пасламі, бо ўжо былі два браты Левенвольда, але таксама і прадстаўнікамі, праз іх дастаўлялася інфармацыя, узгадніла, што яна выступіць пазней. План расіян увогуле палягаў на тым, каб вось наваградская шляхта і шляхта мінскага ваяводства, дзе адбыўся раскол на сойміку, і фактычна адбылося два соймікі. Тая частка, якая была пад кіраўніцтвам мечніка ВКЛ Ігната Завішы, ну да, гэта брат Барбары Завішава Радзівілу, і тут нічога дзіўнага. Каб яны выйшлі пазней, але падышоўшы бліжэй да Варшавы, стварылі генеральную канфедэрацыю ВКЛ. Бачыце, такая сітуацыя вельмі смешная, калі прапаноўваецца фактычна шляхты наваградскага ваяводства, а дакладней гэта мы кажам ваяводства, але разумеем, наваградскага павета
І Мінск і паловай шляхты мінскага павета стварыць генеральную канфедэрацыю ўсяго ВКЛ, дзе тут увага 24 ўсяго соймікі. Тут прапаноўваецца фактычна 1,5 соймікі. Каб яны стварылі генеральную канфедэрацыю, аспрэчылі выбар Ляшчынскага, і вось на падставе гэтай канфедэрацыі ўжо была сфарміравана новы выбарчае кола і абралі патрэбнага кандыдата. Ну, у той час яшчэ ішлі перамовы з саксонскім курфюрстам, таму ён яшчэ не называўся гэтым кандыдатам. Але ну, бачым, такая тэхніка, якая у далейшым была апрабаваная, напрыклад, і пры стварэнні канфедэрацыі ў 1767 годзе, а потым і Таргавіцкай канфедэрацыі. Там, прычым, ужо гэта ўвогуле яшчэ было больш спрошчана з тым, што вызначаліся і пэўныя ўраднікі, і дакументы пісаліся зараней. Але ну, тут гэта яшчэ патрабавалася якая-то згода. Ну і са слоў Лівіна, Радзівіл і Завіша адмовіліся, аднак, рабіць гэтую генеральную канфедэрацыю. Ён кажа, што гэта толькі з-за страху, хаця мне вось асабіста падаецца, што ці толькі праблема страху была, бо ну, далейшыя падзеі паказваюць, што яны даволі смела дзейнічалі, але магчыма гэта было і тое разуменне, што для шляхты ВКЛ вось такое, я не ведаю, як это сказаць, ну, неправамоцна будзе выглядаць вельмі, калі вось у той момант браць на сябе падставу, што яны выступаюць ад імя ўсяго ВКЛ, хаця гэта ну, вельмі абмежаваная колькасць. Ну, таму было вырашана, што гэта мусіць спазніцца і запатрабаваць абарону вольнага голаса, выслаць пасольства да Прымаса. Калі Прымас, які кіраваў выбарамі, пагадзіцца на гэта, то ну, прыбыць і ўжо ўдзельнічаць агульную ў новых выбарах без Ляшчынскага, а калі не, то ўжо тады не далучацца да выбарчага кола, застацца па-за Варшавай. Ну, у дадзеным выпадку зразумела адразу было, што на іншым беразе Віслы. Мы разумеем, што у той час гэта было так. І вось яны 31 жніўня выдалі, паслалі перад гэтым з Венграва сваіх прадстаўнікоў, а 31 жніўня выдалі маніфест. Вось тут усе ўдзельнікі тыя, хто даехалі да Варшавы. І тут я звяртаю ўвагу па тое, што казаў крыху раней. Бачым тут прадстаўнікоў, як яны падзелены па харухвам. Тызенгауза харугва згубілася адразу. Ёсць падазрэнне, што ён проста прыняў бок Ляшчынскага, хоць сам і не прыехаў. А харугва Тэадора Рымшы яшчэ ў Венгрыі была, і ў Семятычах была, але да Варшавы не даехала. Ну вось гэта такая адна з вялікіх, спадзяюся, што атрымаецца потым знайсці дакументы, але вось было 8 харугваў, даехаў у выніку 6. Прычым, дзе харугва Рымшы, калі прадстаўнікі там іншых харугвы Тызенгауза бачаны потым нават сярод тых, хто падпісаў выбар Ляшчынскага каралём, то харугва Тэадора Рымшы проста дзесьці растварылася паміж Семятычамі і паміж Семятычамі і Варшавай. Што яшчэ хацеў сказаць? Ну, што адбылося далей? Адбылося вельмі простая падзея. Безумоўна, ні Патоцкі, ніхто не звяртаў на гэтую пазіцыю новагарадскай шляхты, абвінавацілі іх у супрацоўніцтве з Расіяй, і адбыліся выбары, у выніку якіх гэтых выбараў каралём быў абраны амаль адзінагалосна Станіслаў Ляшчынскі. Чаму амаль? Ну, было пэўнае кола незгодных магнатаў, у тым ліку гэта вось нясвіжскія Радзівілы. І таксама неабходна сказаць, што яшчэ некаторыя магнаты з Вялікага княства Літоўскага, напрыклад, вельмі заможны, але малаўплывовы
надворны маршалак Вялікага княства літоўскага Павел Сангушка. Ну і увогуле, калі глядзець, большасць незадаволеных магнатаў гэта былі прадстаўнікі Вялікага княства літоўскага. Некаторыя з іх сцвярджалі, што такі выбар вядзе да вайны, і гэта для іх з'яўляецца пагрозай. Акрамя гэтых магнатаў была вялікая колькасць шляхты, якая таксама не прымала удзел у выбарах, і гэта ў першую чаргу шляхта наваградская, але адначасова ваўкавыская шляхта, якая дзіўна, што падтрымала выбары пястай каталіка, гэта значыць фактычна Лешчынска на сваім сойміку, але па дарозе, ну не па дарозе, напэўна, кантакты былі раней, бо недалёка было і да Дзятвала, паразмаўлялі з Мікалаем Фаустынам Радзіёвым і змянілі сваю думку. Ну і яшчэ, як я казаў, гэта была палова дзесьці шляхты, там вельмі складанае пытанне, я зараз нават крыху патлумачу. Палова шляхты мінскага воеводства. Чаму так складана бывае, я вось акцэнтую увагу на тых, хто падпісаў. Бо, напрыклад, прыклад мінскай шляхты паказвае, што мы ў друку маем прозвішчы, а потым у гродскім судзе тыя шляхцічы, якія нібыта падпісалі выбар, былі б супраць выбару Лешчынскага і падпісалі, ужо на пачатку 1934 года у гродскім суду пратэстуюць, што іх былі змешчаны ў гэты друк, што ніякіх сваіх подпісаў яны не пакідалі. Таму, безумоўна, трэба ставіцца з пэўнай такой рэзервай да гэтых лічбаў, але факт, што незгодныя з выбарам Лешчынскага магнаты перайшлі і далучыліся да той шляхты, якая знаходзілася ў Празе якраз вось наваградскага воеводства. Чакалі набліжэння, нават рушылі ўжо. Праўда, перад тым, як яны рушылі, адбыўся канфлікт, і прыхільнікі Лешчынскага нават атакавалі яго праціўнікаў, і, як сцвярджаецца, нават некалькі вазоў той жа наваградскай шляхты было разбіта. У выніку ўсе перанесліся на іншы бераг, выйшлі на сустрач расійскім войскам, якія пад кіраўніцтвам Петра Ласі ўвайшлі ўжо ў межы Рэчы Паспалітай, яшчэ бачым, да самых выбараў, але каб потым уплываць. Аднак не паспявалі на сам элекцыйны сойм, таму яны вырашылі вельмі проста, што раз не паспяваем на сойм, а акрамя таго тэрмін, адведзены для элекцыйнага сойма, ўжо сканчаецца, то правесці выбары на прадмесці Празе, там дакладней сказана нават каля Грохаўскай карчмы. Знайшлі прыклад, што там быў абіраны Генрых Хвалезы, і ў выніку 5 кастрычніка абралі каралём насуперак гэтаму вось большасці, каралём Фрэдэрыка Аўгуста, які вядома пад імём Аўгуста III. І на што я тут звяртаю увагу? Калі глядзець вось на тых, хто падпісаўся за выбары, то больш за 40% выбарцаў гэта наваградская шляхта. Фактычна яна склала вось гэту падставу тых выбарцаў, якія галасавалі за выбар каралём Фрэдэрыка Аўгуста. Што яшчэ варта значыць, існавалі пэўныя канфлікты, і тыя ж магнаты, як Сангушка, нават Януш Вішнявецкі, у іх былі спадзяванні, што яны могуць стаць гэтымі вось пястамі альтэрнатыўнымі, але абралі саксонскага курфюрста. Безумоўна, шмат уплывала пазіцыя Расіі, але і Мікалая Фаустына Радзівіла і Ігната Завіша, якія фактычна рэпрэзентавалі вось гэтую прасаксонскую партыю ў Вялікім княстве літоўскім. Лідарам гэтай партыі былі не яны, а падляшскі воевода Міхаў Юзеф Сапега, але менавіта іх пазіцыя, як бачым, у гэтым вельмі дапамагла. Ну, а акрамя таго, безумоўна, вялікі ўплыў на ўсё мелі тыя выдаткі, якія рабіліся на карысць. І тут вось бачым дакумент, які знаходзіцца, ну, каб зразумела, што гэта сапраўды не падробка зробленая дзесьці. Гэты дакумент знаходіцца ў архіве знешняй палітыкі Расійскай імперіі, паўзакрыты архіў ведомственны. І мы бачым грошы, якія выдаў Юрый Лівін
наваградскай шляхце. Вось тут так падрабязна гэты дакумент ёсць і ў гэтай кніжцы, то вельмі раю як ілюстрацыя паглядзець на яго, як фарміравалася гэта групоўка. Частка наваградскай шляхты яшчэ раней падпісала выбар каралём Станіслава Ляшчынскага. Ну, нібыта іх 77 было наваградскіх шляхціцаў, але тут, бачыце, вылучаны жоўтым тыя асобы, якія ёсць і ў адным і ў другім спісе. Ну і ведаеце, некаторыя, як Багуслаў Незабытоўскі, падпісаўшыся за выбар Ляшчынскага, выглядаюць проста недарэчна. Ну, безумоўна, што не пра яго ходзіць, але некаторыя сапраўды могуць быць, хаця і вылучаны жоўтым. Колькі дакладна падпісалася, можна дакладна думаць, што больш за 60. Ну і яшчэ зноў 12 лістапада гэта дакументы, якія былі ў 1934 годзе прадстаўлены Аўгусту III саксонскімі пасламі. Таксама прашу гэты дакумент не фатаграфаваць, нічога з ім не рабіць, бо таксама будзе ўводзіцца. Мы бачым, і колькі патрацілі саксонцы. Што цікава, звярніце ўвагу, гэта вось першая частка дакумента, гэта грошы для тых, хто ў выніку не прагаласаваў за саксонскага курфюрста. Напрыклад, велікаўскі староста Сапега. Вось яны ўзялі, і тут вось тлумачыцца, прычым ёсць даволі цікавыя асобы, як наваградскі падваявода, які нібыта залежаў цалкам ад Мікалая Фаўстына Радзівіла, ён Булгавін, ён не падпісаў. Ну, бачым, што вельмі важна і цікава Храптовічаў братоў, Марціна, бацьку Яхіма, і Яна Храптовіча. Што яшчэ трэба сказаць? Вось тое, што гэтыя саксонскія паслы асабліва падкрэслівалі сапраўды, што галоўная заслуга была Мікалая Фаўстына Радзівіла, Ігната Завіша, а таксама той наваградскай шляхты, якая сабралася на Празе, што ён менавіта стаў каралём, што яны спачатку аспрэчылі, а потым і фарсавалі вось гэтую кандыдатуру саксонскага курфюрста, не каго-небудзь іншага, на выбарах. І вось тут якраз колькі гэта каштавала. Адразу скажу, што нібыта наваградская шляхта не глядзіцца так вяліка, 1650 і 6685 сагоў, 27 583, але паглядзіце, яшчэ ёсць пункты, якія датычацца ўсёй шляхты, і можна казаць, што яны дакладна былі для выдаткаваны ў асноўную наваградскую шляхту. Гэта дакумент за подпісам Мікалая Фаўстына Радзівіла. І што яшчэ хочацца падкрэсліць? Паслы саксонскія гэта падкрэслівалі. Усім было зразумела заслуга наваградскай шляхты, і мы маем незвычайную рэч, калі у законы, якія прыняты ў той час, былі Варшаўскай генеральнай канфедэрацыі, а потым трапілі ў пакты канвенты Аўгуста III, цалкам падпаў дакумент, які называецца «Десідэрія праекта універсальны Великого княства Літоўскага», але гэта фактычна тыя дакументы, якія былі падрыхтаваны наваградскай шляхтай, і яны патрапілі. Як мы бачым, мы маем цалкам больш за 40% выбарцаў. Дакументы становяцца таксама асновай далейшай дакументацыі гэтай групоўкі, і маем сведчанні іншых, што сапраўды ваявода, мясцовы ваявода і яго родзіч Ігнат Завіша, а таксама наваградская шляхта былі асноўнымі дзеячамі гэтых выбараў. Канешне, бачу, мы крыху затрымліваемся, таму, на жаль, буду крыху скарачаць, нават не крыху скарачаць. Вось гэтыя прыхільнікі Аўгуста III выехалі на яму сустрэчу ў Тарноўскія горы, потым удзельнічалі ў каранацыі ў Кракаве. Акрамя вышэй згаданых, вельмі актыўныя ў гэты час гэта былі, безумоўна, ўжо ўпамінаемымі Казімір Юзаф Несялоўскі і таксама Багуслаў Незабытоўскі. А што адбываецца ў гэты час у наваградскім ваяводстве? Наступае час храмічных сомікаў, якія адбываліся на пачатку лютага. І што мы бачым?
Новаградская шляхта збіраецца згодна з універсалам Станіслава Ляшчынскага, генеральнага регламентария ВКЛ Антонія Патея, прыхільніка Ляшчынскага, на паспалітае рушэнне і стварыла канфедэрацыю абарону, і тут я звяртаю, вольнага выбару Станіслава Ляшчынскага. Бачыце, вольны голас супраць вольнага выбару. Вось такі цікавы падзел. І я падкрэсліваю, не перадаю ўсіх, хто падпісалі, але звяртаю увагу, сярод падпісаўшы Харужы Пётр Юзефович Корсак, успаміналі яго актыўны ўдзел сярод прыхільнікаў Августа III. Земскі суддзя Ян Эрдоўтоўскі, прыхільнік нясвіжскіх радзівілаў. Падстолі Александр Сович Корсак, земскі пісар Стэфан Міхал Гарапурда, гародскі суддзя Антоні Эрдоўтоўскі, чашнік Самуэль Сович Корсак. Бачым, што сапраўды мясцовых ураднікаў вельмі моцнае прадстаўніцтва. Бачым, калі не стала вось гэтых лідараў некалькіх, як ні Сялоўскага, ні Забытоўскага, то аказалася, што агулам шляхта, аднак, падтрымлівае Ляшчынскага. Гэта прычым мы бачым асобы, нават збольшага тыя, якія пратэставалі супраць выбару Ляшчынскага. Што адбываецца далей? Зноў 5 сакавіка 1934 года збіраецца шляхта, дзе выстаўляе 4 выпраўных харугвы і па просьбе Пацея каля 1000 чалавек пехоты, якая павінна была сабрацца ў Новаградку 30 сакавіка. І зноў мы бачым, новаградская шляхта вельмі актыўна ў гэты час дзейнічае. Безумоўна, на яе яшчэ ўплыў аказвае тое, што недалёка знаходіцца і Пацей са сваімі войскамі, і таксама вельмі актыўная той час канфедэрацыя Аршанскага павету, прыхільнікаў Ляшчынскага, якая таксама, здаецца, дзе Аршанскі павет, але таксама знаходзіцца фактычна побач. У выніку мы маем такую сітуацыю, што вось новаградская шляхта, якая склала падставу выбарцаў Августа III, прызнае яго ўладу на сваім сойміку толькі праз роўненька год. Вось так атрымалася, вельмі сапраўды лічбы склаліся 5 кастрычніка 1734 года. Адбываецца гэта пасля таго, як канфедэрацыя прыхільнікаў Ляшчынскага была разбіта пад Сяльцом, фактычна рух Ляшчынскага знаходіцца ў крызісе, бачны, ўжо ўсім становіцца зразумела, што яго аддзелы пры падтрымке расіянаў, а яны, каб было зразумела, у гэты час фактычна да 20 000 у Вялікім княстве Літоўскім дзесьці знаходзілася расійскае войска, які ўвесь час узмацнялі, бо на пачатку года сітуацыя была такая, што перавагу мелі прыхільнікі Ляшчынскага. Гэты новаградскі соймік, про які я паказваў грамнічны, гэта не было штосьці такое, што вылучалася з агулу Вялікага княства Літоўскага. Тут хочацца вось успомніць нават тое, як описывал той же Юрий Лівін у сваіх документах у гэты час про тое, што шляхта ВКЛ вельмі зацятая і актыўна ўдзельнічала руху у абарону выбараў, вольных выбараў Станіслава Ляшчынскага. Мы литовское дело без всякого затруднения окончить рассуждали, однако ж ныне вторно доношу, что литовцы гораздо строптивые и мужественные, нежели поляки находятся. Это вот так у выніку ацэньваў чалавек, які фактычна вельмі шмат зрабіў, каб новаградская шляхта дапамагла яму правесці выбары. Ну і вось бачыце, што ўжо пачынаюцца зборы на гэтае дапаможнае войска. 5 лістапада яшчэ больш гэтыя пастановы ўзмацняюцца, дзе ўжо там таксама вырашаюцца. І што цікава, тыя харугвы, якія збіраліся для Ляшчынскага, ўжо збіраюцца для Августа III. Тыя ж самыя, вось іх там нават і кажуць, што мы ім перадаем, тыя харугвы, якія збіраюцца. І таксама, каб было зразумела, тут я нават памінаю тыя соймікі пачатку 1935 года, якія толькі для таго, каб для збору правіанта для расійскіх войскаў, якія вельмі актыўна ў гэты час дзейнічалі. Я вяртаюся тут да гранічнага сойміка 1735 года, які адбыўся 7 лютага. Ну, мы бачым, што новаградская шляхта сцвярджала, што
асабліва падкрэслівалася, што яна пры выбары паслоў да Аўгуста III асабліва актыўна сцвярджалася, што мы якраз вось пад кіраўніцтвам ваяводы Міхала Фаўстына Радзівіла абралі Аўгуста III вольнымі галасамі яшчэ на выбарчым полі. Як бы было разуменне сваіх заслугаў. Ну, ніхто не ўспамінаў, правда, што яны рабілі ў першай палове на вот 2/3 фактычна 34-го года, калі яны ўжо абаранялі вольныя выбары. І тут, канешне, рэкамендацыі для Мікалая Фаўстына Радзівіла і Міхала Казіміра Радзівіла, а таксама Александра Валовіча, які быў дырэктарам гэтага сойміка. Ну, каб было зразумела, гэта адзін з тых лідараў прыхільнікаў Аўгуста III. А чаму ён нечакана з Мсціслаўшчыны аказаўся тут? Бо ён быў маршалкам трыбунала ВКЛ, і пасяджэнні адбываліся ў Новаградку. Менавіта такім чынам ён тут і з'явіўся. І вось мы бачым, што яны адначасова просяць, што яшчэ вельмі важна, нягледзячы на вось гэтыя такія заявы і рэкамендацыі, што яшчэ патрабуецца? Скліканне прымірэнчага пацыфікацыйнага, гэта прымірэнчы сойм, і як мага хутчэйшага выводу дапаможнага, якое называецца аўксілярнага, замежнага войска. Як бачым, адначасова, падкрэсліваючы свае заслугі, ўжо кажацца, што расійскае войска і саксонскае войска, якія былі... Зразумела, што ў сітуацыі новаградскай шляхты не ідзе размова пра саксонскае войска. Саксонцы да ВКЛ не дайшлі, а пра расійскае войска. І яны вось ужо просяць гэтае войска выдаліць. І вось апошні гэты прымірэнчы сойм склікаецца, і апошні сойм, пра які ім хацелася расказаць, гэта 16 жніўня 1935 года, і звяртаю ўвагу, каго абралі пасламі. Казімір Юзаф Несялоўскі, цырынскі староста і маршалак канфедэрацыі, а таксама новаградскі гродскі суддзя Антоній Ардаўтоўскі. Што мы бачым? Гэта тыя асобы, звярніце ўвагу, тыя асобы, якія, напрыклад, канкурировали актыўна падчас новаградскага перадканвакацыйнага сойму, калі дайшло да крыскавання. Як бы склад эліты вось гэтай новаградскай, якая на першых ролях, не змяняецца. Ну, зноў падкрэсліваюцца асаблівыя заслугі новаградскага ваявода Мікалая Фаўстына Радзівіла ў абароне Аўгуста III і рэкамендавала яго да вольных урадаў. Чаму толькі да вольных урадаў? Бо, ведаеце, Радзівіл, Мікалай Фаўстын сапраўды шмат зрабіў, каб абралі каралём Аўгуста III. Ён меў падтрымку расійскага і нават расійскіх, бо Левінволі зменіў Кейзерлінг, але ён таксама за яго выступаў, і аўстрыйскага паслоў, каб стаць польным гетманам ВКЛ. Але ён яго не стаў, бо прайграў, як бы зараз мог бы хто-небудзь пажартаваць, у апаратнай барацьбе. Вельмі звяртаю вашу увагу, калі мы кажам пра магнатаў 17 стагоддзя і 18 стагоддзя, то яны вельмі адрозніваюцца іх уплывы. Бо магнаты 18 стагоддзя мелі шмат абмежаванняў, гэта ўжо не было так, як раней. Сярод іншага, вельмі мала звяртаюць увагу на такое права, якое рэспубліканцы падвяргалі, каэквацыю раўнавання ў правах. Сярод іншага, яно, напрыклад, забараняла, каб у адным родзе, тады гэта меліся сапігі, адразу былі два міністэрскіх урада. І нясвіжскія Радзівілы вельмі хітра абыгралі Мікалая Фаўстына Радзівіла, калі Міхал Казімір Радзівіл атрымаў спачатку ўрад надворнага маршалка, здавалася б, дробязь, але ён гэтым закрыў Мікалаю Фаўстыну Радзівілу, які меў такую моцную падтрымку, і казалася ўжо, што вось ён стане польным гетманам, а яшчэ удзельнічаў актыўна ў баявых дзеяннях у ВКЛ, ён яму закрыў магчымасць стаць вось гэтым польным гетманам. Бо немагчыма было, каб у адным родзе знаходзіліся два міністэрскіх урада. Таму як бы вось такое абмежаванне, і вось гэтай, можна як пажартаваць зноў, апаратнай барацьбе перамаглі нясвіжскія Радзівілы. А вялікім гетманам стаў Міхал Сявацкі Вішнявецкі. І няма розніцы, што ён фактычна кіраўнік нясвіжскіх Радзівілаў, што жонку яго з Радзівілаў. Але ён прадстаўляў род Вішнявецкіх. Яшчэ горшая сітуацыя была у сапегаў.
бо, каб было зразумела, коданьскія сапегі былі большымі родзічамі радзівілаў, чым, напрыклад, сапегаў служанскай галіны. Але ўсё роўна, покуль Ян Фрэдэрык Сапега, канцлер Вялікага княства Літоўскага, ніхто з прадстаўнікоў лужанскай галіны роду сапегаў не можа стаць міністрам у гэты час. Адным словам, вось таму тут толькі ўжо агульная рэкамендацыя для ўрадаў, якія сапраўды ўрады і наданні, і што важна, штогадовая расійская пенсія. Наколькі я вось сам бачыў, дакументы ёсць у тым жа архіве знешняй палітыкі Расійскай імперіі, нават калі памірае Мікалай Фаўстын Радзівіл у 1746 годзе, гэтую штогадовую пенсію перадаюць на яго сына. Як бы нават гэта вось застаецца, Расія такім чынам яго дзякуе. Ну тут яшчэ шмат якія іншыя рэкамендацыі. Таксама, што асабліва звяртае мова патрабавала прыязных адносін з усімі суседзямі і прасіла пацвердзіць усе мірныя дамовы і саюзныя трактаты з Расіяй. Як бы бачым, што вось гэтыя застаецца. Ну і хто гэта падпісаў, не так шмат асобаў. І апошняе. Ці акупілася гэта падтрымка наваградскай шляхты? І што такое вось наваградская шляхта, нават калі глядзець на ўсё Вялікае княства Літоўскае? Мы ўжо некаторыя разы ўспамінаем. Глядзіце, Богуслаў Незабытоўскі стаў наваградскім кашталянам. Канешне, памёр даволі ў моладым узросце, таму не дасягнуў большага, але выдаецца, мог бы ў 40-х годах, мне здаецца, змяніць пасля смерці Мікалая Фаўстына Радзівіла і на ваяводстве нават яго. Казімір Юзеф Несялоўскі стаў наваградскім войскім, потым ужо 10 лютага 1935 года стаў мсціслаўскім ваяводай, але Мсціслаўль быў далёка, меў якія-то свае думкі, і 16 чэрвеня адмовіўся ад гэтага ўрада і вярнуўся на ўрад наваградскага войскага, але ўжо 15 снежня 1938 наваградскі кашталян. Ян Богуслаў Рдоўтоўскі 15 сакавіка 1735 года стаў віцебскім кашталянам, а 31 сакавіка 1739 года наваградскім кашталянам. Ян Храптовіч вельмі доўга заставаўся наваградскім стольнікам, але 16 лістапада 1752 года стаў брэсцкім кашталянам, а 22 лістапада 1756 наваградскім кашталянам. Здаецца, вось апошняга, здаецца, для чаго вось успамінаюць, гэта ж так шмат гадоў. Цікава іншае, што пры яго прызначэнні і пры яго канкурэнцыі і перад нават наваградскім кашталянам ён быў канкурэнтам на наваградскага ваяводу у 1755 годзе, калі памёр Ежы Юрый Радзівіл. І тут вельмі цікава, што ён атрымаў расійскую падтрымку. Сярод іншага, у дакументах пасольства асабліва падкрэсліваецца. Ён аказаў вялікую дапамогу расійскай уладзе, калі садзейнічаў выбару, аспрэчу выбару Лешчынскага быў і садзейнічаў гэта. Наколькі гэта было, так? Успамінаем. Грошы, якія былі раздадзены, але ў выніку людзі не ўдзельнічалі ў выбарах Аўгуста III. Да, ён удзельнічаў у перадэлекцыйным сойміку, але вы бачыце, ствараецца нават пэўны міф. Мы бачым, што браты Храптовіча якраз у выніку аказаліся сярод тых, хто у канцы канцоў падтрымаў выбар Лешчынскага. Вось такім чынам, сканчваючы, здаецца, якраз уклаўшыся у 100 хвілін, такім чынам мы бачым сітуацыю, калі мы адначасова да канца не ведаем вельмі шмат, бо глядзім на гісторыю так агулам, не выходзячы ў такія, як нам падаецца, дробязі, якія-то рэгіёны, што там наваградская шляхта ў гэты час, штосьці яна там. Але калі б не было вось гэтага групоўкі, якая першая пратэставала на перадэлекцыйным сойміку, калі б гэтая групоўка не знаходзілася у Празе,
калі б гэтая групоўка не пагадзілася б, зноў беларускае слово не можу пабачыць, перафарсавала вось гэтага кандыдатуру саксонскага курфюрста. І гэта групоўка менавіта была наваградскай шляхты. Менавіта яе пазіцыя, яе ўплыў і дапамог абраць Аўгуста III каралём. Але звернем вельмі вялікую ўвагу на тое, што таксама трэба ведаць вось гэтых прадстаўнікоў шляхецкай дэмакратыі на ўзроўні не толькі магнатаў. Мы бачым, што тут якраз вельмі актыўныя і людзі, якія потым зрабілі кар'еру, як Незабытоўскі, як Несяроўскі, яны фактычна, як гэтыя шляхецкія трыбуны, пераконвалі шляхту. Безумоўна, гэта нельга казаць, што толькі іх галасы важылі, але важылі, безумоўна, і тыя сродкі. А сродкі былі вельмі вялікія. Саксонцы выдалі вельмі значныя сумы, і спадзяюся, што выпушчу пра гэты артыкул для Мікалая Фаўстына Радзівіла, для раздачы вось наваградскай шляхты. Але былі тыя мясцовыя лідары, якія пераканаўча стаялі за вельмі файным лозунгам вольнага голаса. У выніку прывялі да таго, што наваградская шляхта ўжо ў іх адсутнасці у лютым галасавала за вольныя выбары, калі выступіла ў абарону Станіслава Ляшчынскага. І якраз тут мы маем сітуацыю, якая вельмі яскрава паказвае, што вывучэнне гісторыі Наваградчыны, яно карысна не толькі тым, што вось той-то меў той маёнтак, і гэта файна. Ці той штосьці зрабіў у сябе. Але дзейнасць наваградскіх тых жа паслоў на агульнадзяржаўных установах, як соймы, на агульнадзяржаўных установах, як сенаты, ці агульнадзяржаўныя канфедэрацыі. Гэта тое, што трэба вывучаць, бо, як мы бачым, яны не проста былі шэрагоўцамі, але яны былі якраз той рухаючай сілай, якая змяняла ў гэты час гістарычныя падзеі. Дзякуй. Я себе дозволю задать некое такое агульное про вобраз увогуле России, про вобраз увогуле знешніх неких уплываў на палітыку Рэчы Паспалітай. Вось людзі, у нас такое анахраністычнае ўяўленне, што вось там Расійская імперія, там тоже такі праціўнік, там вораг Рэчы Паспалітай быў. Вось людзі там пачатку 18 стагоддзя, шляхта, як яны для сябе гэта выяўлялі, так яны там бралі грошы ад расійскіх паслоў, там дыпламатаў, кармілі расійскае войска, там з іншага боку саксонскае войска. Яны думалі, што гэта для добра Рэчы Паспалітай, ці для іх гэта ўвогуле не было такіх катэгорый, што это зусім была такая прагматыка. Вось можете адкаментаваць такое, можа, больш, не ведаю, філасофскае пытанне? Ведаеце, тут трэба сказаць, што давайте глядзець, у нас ёсць такая крыху памылковая думка, што вось пры Пятры I устанавілася такая поўная гегемонія Расіі ў Рэчы Паспалітай. Не, гэты працэс з Пятром I не сканчваўся, ён адбываўся далей. І трэба сказаць, што, напрыклад, да гэтага бескаралеўя Рэч Паспалітая даволі удала, напрыклад, у апошнія гады Аўгуста II, Аўгуста II, пабачце, супрацьстаяла тым жа расійскім уплывам. І нават Расія разглядала пытанне пачаць вайну, бо Рэч Паспалітая цвёрда вельмі бараніла свае правы, а пачаць вайну гэта якраз пачалося пры Ганне Іанаўне, калі сапраўды гэтая палітыка змянілася. Што яшчэ варта сказаць? Вось якраз гэта бескаралеўе, яно яшчэ больш узмацніла сапраўды ўплывы Расіі. З-за чаго? Як гэта не дзіўна, з-за таго, што яе саюзніца Аўстрыя, якая фактычна і прайграла вайну за польскую спадчыну, яна фактычна перастае праяўляць тую вялікую актыўнасць, якую рабіла да гэтага ў Рэчы Паспалітай. А вельмі часта так бывае, што
калі хто-то заходзіць, хтосьці прыходзіць. Вось мы маем гэтую тут такую сітуацыю геапалітычную. Што яшчэ трэба сказаць? Тут варта глядзець кожную асобу вось гэтых праціўнікаў Ляшчынскага асобна. Бо ёсць вельмі выдатны артыкул калегі з Саполя Томаша Цісельскага, які паказвае, што частка гэтай апазіцыі яна мела рэалізм. Яны лічылі, што ну да, Францыя вялікая, але Францыя далёка, і некаторыя нават разважалі, што Францыя не дашле сваіх войскаў. Ну, у выніку, ведаем, былі дасланыя ў Гданьск, але гэта, ну, колькасць войскаў сведчыць хутчэй пра тое, што гэта было так сімвалічна больш. Але і выбар Ляшчынскага гэта вайна. Вось што вельмі моцна прысутнічае ў дыскусіях, якія тады. Да, напрыклад, для сучаснай Беларусі немагчымая такая была публіцыстычная дыскусія розных бакоў, якія прадстаўлялі розныя думкі. Адныя прыводзілі адныя довады, другія. І сярод іншага адна з дыскусій была, што гэта адразу магчыма вайна. І вось гэты пацыфізм быў вельмі моцны. Гэта трэба адразу разумець, што мы бачым потым увесь час у 18 стагоддзі пасля паўночнай вайны, гэта, безумоўна, пачалося яшчэ раней, але пасля паўночнай вайны бачна па інструкцыям соймікаў вельмі моцны пацыфізм. Не былі гатовы воевать, а тым больш все разумелі пасля паўночнай вайны, што такое прысутнасць замежных войскаў на сваёй тэрыторыі. І звяртае увагу, што менавіта магнатэрыя ВКЛ таму ў асноўным і складала гэтую групоўку. Хаця у той жа час былі сапегі, якія, ну, фактычна большасць падтрымала Ляшчынскага, але ну гэта ўжо іншае пытанне, чаму так яны вырашылі, бо былі прадстаўнікі родаў, як я ўжо ўспамінаў, кіраўнікоў, прыхільнікаў Аўгуста III быў увогуле падляшскі ваявода Міхал Юзеф Сапега. Гэта трэба глядзець, што яшчэ наконт адносін. Вось успамінаў пра кантакты Лівіна і Дарэўскага. Ведаеце, гэта пачалося з паўночнай вайны. Раней гэтага такого не было. З'явіліся вельмі моцныя кантакты не толькі у міністраў ВКЛ, але з'явіліся моцныя кантакты у шляхты, у магнатаў. Ну, у магнатаў мы памятаем, самае вядомае, гэта калі бабруйскі стараста Ян Фрэдэрык Сапега жаніў свайго сына на дачцы Меншікава. І стаў расійскім фельдмаршалам. Ну, такая цікавая сітуацыя, які вядомы быў тым, што ваяваў больш толькі якраз супраць расіян у войсках сапежанцаў з Карлом XII. Таму вельмі цікавая сітуацыя, але сапраўды пачаліся кантакты і паміж элітай, і пачаліся кантакты расійскага ўрада, мэтанакіраваныя кантакты з рознымі прадстаўнікамі шляхты. На жаль, яшчэ да гэтага часу гэта тэматыка да канца не распрацавана ў гістарыяграфіі, але ў пазнейшыя часы яны таксама гэта пераследавалі. Увогуле, тое, што адбылося падчас гэтага бескрываўлення, шмат адбывалася і ў 64-м годзе. Тыя ж самыя падыходы, кандыдатура Пяста, яшчэ штосьці. Але што тут было вельмі важным, яны мелі кантакты, і з гэтымі кантактамі яны да іх менавіта дасылалася, як бы Лівін, Дарэўскі сапраўды мелі разведаць сітуацыю, але яны ведалі, да каго трэба ехаць. Вось гэта таксама не важна. Дякую вялікі. Ну, у мяне ще є, скажу, що питання, але може з аудиторії? Меня, скажите, коли ласка, вось там у списе 8 на татарская хоругва. Ага. Представники татарской хоругвы имели однолькие правы с христианскими хоругвами? С яким чином они там ехали? Для чего? Не, ну, вы ўжо самі адказваеце на гэта пытанне. Калі яна вывучана ў татарскую, безумоўна, былі пэўныя адрозненні. Ну, яны ехалі у асноўным, трэба зразумець, што татарскія харугвы – гэта харугвы, якія вайсковыя.
І ў дадзеным выпадку мы маем хутчэй за ўсё нават тых, хто павінен быў забяспечваць якія-то вайсковыя стражы, яшчэ штосьці. Ну, але ўвогуле гэта вельмі цікавыя харухвы. Ну, каб яшчэ зразумела, выбачаюся, да апошняга гэтага, аб гэтым ёсць у кнізе, напрыклад, у тым жа ВПРІ потым атрымалася знайсці шмат дакументаў у гэты час навязалі кантакт з мастаўнічым Бародзічам, які потым у асноўным дзейнічаў у Аршанскім павеце. Але ён вельмі, бачна, менавіта з гэтага часу пачынае ліставацца, яшчэ штосьці. Вельмі складанае пытанне. Трэба разумець, што у 18 стагоддзя ўсё ж такі кантакты ўжо былі нашмат больш жывыя з суседзямі, і гэта таксама трэба ўлічваць. Ну, вибачаюся ще раз. Ну, дякую. Я хотів запитатися, ось гэтай хістанні вагнерської шляхти з одного кандидата, з другого, потім знов за Августа Лещинина у першу чергу були викликані, і ось ще говорилося про боротьбу на Нойбурських майонку, як і вона впливала ось на гэты процес. Ну, пачну з другой часткі. Да, нойбурскія ўданні гэта безумоўна ўплывалі. І яны ўплывалі тым, што, напрыклад, той же Міхал Казімір Радзівіл ці Міхал Вішнявецкі, можа б, хацелі, каб на Новаградскім сойміку была сфарміравана іх уласная групоўка, яны вось, ці нават як у Мінску адбылося, ці быў соймік раздвоены, але яны пайшлі на прапановы Мікалая Фаўстына Радзівіла і на саступкі. Ну, скажу шчыра, няма ніякіх пацверджанняў да перадэлекцыйнага сойміка, што Нясвіжскі і Радзівіл ужо прынялі расійскі бок. Але потым ось ужо і Сапега фіксуе, і той ліст, які я прыклаў, ужо фіксуецца, што адбываюцца такія разуменні і пачынаюць яны супрацоўнічаць з расіянамі. Так яны захоўвалі пэўны нейтралітэт. І тут яны, якраз нойбурскія ўданні, яны пайшлі на саступкі. Я не прывёў прыклад, каб было зразумела. Напрыклад, трэці артыкул, ось ён, там ёсць вельмі цікавыя факты, падрабязней, як гэта барацьба адбывалася. Як адбывалася сітуацыя, калі захварэў маршалак, прыхільнік Нясвіжскіх Радзівіл. Як адбываліся галасаванні, дзе былі роўнасць галасоў. Гэта паказвае, наколькі гэта была выраўнальная барацьба ў каптовым суде. Нясвіжскія Радзівілы, каб дасягнуць свайго ў рашэннях, яны фактычна зацвердзілі вось гэтай пастановы перад элекцыйнага сойміка. Калі б яны зрабілі, як у Мінску, альтэрнатыўны соймік, то гэта было б даволі моцная такая, аспрэчвалася б сама легітымнасць таго, што было прынята, разумееце? І першае пытанне датычылася хістанняў, што потым... Ну, разумееце, тут даволі ўсё проста. Лідары, тыя, якія прывялі да выбару Аўгуста III, з'ехалі ў Кракаў, потым вярнулася іх частка з Мікалаем Фаўстынам Радзівілам, але ўсё Вялікае княства ахоплена ў гэты час рухам у падтрымку Ляшчынскага. І Новаградская шляхта, аказваецца, што дзіўна, але тыя ж самыя лідары. Я прывёў прыклад Новаградскага харужага, то мне успомнил, а зараз это друкованная крыніца, зборнік рускага імператорскага общества, то там нават разважаецца расійскія генералы, як бы ім знайсці гэтага харужага і спрымаць яго, і прымусіць зноў вярнуцца ў шэрагі Аўгуста III, яго і яго сям'ю, дзе ён там жыве, што дзе-то ён там не ў Новаградскім ваяводстве, а ўжо ў Аршанскім павеце. Ну, вось такого. Ну, а тут гэта, безумоўна, мела ўплыў. Ну, трэба разумець, што агулам, сапраўды, гэта было бачна і па перадвакацыйным соймікам, большасць шляхты выступала за Ляшчынскага. Але вось тут маем сітуацыю, што эліта новаградскай шляхты, прычым з розных груповак, каб было зразумела, Богуслаў Незабытоўскі – гэта лідар групоўкі чартарыйскіх, якія былі вельмі актыўныя якраз у прасоўванні кандыдатуры Станіслава Ляшчынскага. Але ён заняў зусім іншую пазіцыю. І, безумоўна, тут кантакты з расіянамі і пазіцыя вось гэтай галіны на Дзятваве, Радзівіл, пра якую у нас менш кажуць, але яны ў гэтай сітуацыі менавіта паўплывалі.
Скажите, кто оплачивал поездки этим 200 делегатам у Варшавы? У документах Незабытоўскага опісваецца больш дакладна, здаецца, і каму гэта вось. Бачыце, тут акрамя грошаў, каму колькі. Яшчэ было апісана, што нават некаторыя вон там унізе апошнія лічбы гэта 2-3, гэта там дастаўка пошты, ці яшчэ што-то. Нават такія ўсё гэта, як вы слушна кажаце, аплачвалася. Менавіта таму, па маім падлікам, калі казаць агулам і прыхільнікаў Ляшчынскага і яго праціўнікаў, больш-менш да Варшавы, ну мы памятаем гэтую паўміфічную харугву Рымша, якая згубілася, даехаў дзесьці каля 325 чалавек. Ну, колькі гэта было дакладней сказаць складана, бо ўсё ж такі меюць падазрэнне, што некаторыя маглі даехаць і нідзе не ўдзельнічаць. Держава это оплачивала? Не. Гэта якраз аплачвалася, як я казаў, Мікалаем Фаустынам Радзівілам, а гэтыя грошы ён атрымліваў. Да, і я яшчэ звяртаю увагу. Вось тут мы маем дакладныя звесткі, што расіяне выдалі вось Незабытоўскаму. У выпадку Радзівіла большасць сведчанняў, што ён атрымоўваў грошы ад саксонцаў. Ну, трэба сказаць, што прыхільнікі Ляшчынскага атрымоўвалі грошы ад Францыі. Гэта не было чымсьці такім для іх, да, ну, яны лічылі нармальным, што калі мы хочам, некаторыя і так бы прагаласавалі за гэта кандыдата, але калі яшчэ давалі грошы, ну, гэта агульнавядомае для ўжо 17 стагоддзя, калі выдаваліся вялікія грошы там і Любамірскім, і Радзівілам, і ў 18 стагоддзі гэта працягнулася, на жаль. Сапраўды, я лічу доўга, што гэта міф, што, напрыклад, не браў грошы ўвогуле Міхал Чартарыйскі. Ну, я вымушаны прызнаць, што, канешне, умовы працы былі такія, што слаба можна было працаваць у архіве знешняй палітыкі Расійскай імперіі, бо шмат абмежаванняў там і па колькасці, і па тэрмінам, і па дазволам, то мне не атрымалася за тыя гады, што я глядзеў, знайсці, каб ён сапраўды якую-то пенсію меў. Але, напрыклад, што Чартарыйскі атрымоўвалі грошы на выбарчай кампаніі, ну, так гэта так. У меня такое невеликое пытанне было вось про эту формулу пяст і каталік, і вы казалі, што вось пястам маглі себе лічыць там і іншыя роды. То есть, увогуле было такое, як азначэнне, як бы, паляка просто ўвогуле, ці гэта сапраўды яны генеалагічна мелі нейкія прэтэнзіі? Не, это, безумоўна, не дынастыя пястаў, не. Гэта этнічна, да. Как было зразумела, што, ну, з той літаратуры, што бачна, асноўным кандыдатам акрамя Ляшчынскага, ну, па папулярнасці пястам, быў Януш Вішнявецкі, але, ну, просто розніца ў падтрымкі была вельмі вялікая. Між іншым, Януш Вішнявецкі гэта цесць Міхала Казіміра Радзівіла, адзіны ў гісторыі першы сенатар і кароны і Вялікага княства Літоўскага, бо ён і там паспеў пабываць каштэлянам віленскім, які быў першым месцам у сенаце. Як гэта не смешна атрымаўся. Ну, але такім чынам фактычна хацелі вось адсекчы гэтую групу кандыдатаў замежных. Але мне просто цікава, тэрмін паляк, тады просто не разумеўся ў такім этнічным сэнсе. Чаму не казалі там паляк і каталік? Ну, разумееце, адначасова гэта, да, нібыта вось пяст, гэта вось, вы ж памятаеце гэтую легенду про пястава, абраны вось сярод сваіх. Ну, это вось тое самае, ну, вельмі прыгожа, да, абраны сярод сваіх. Ну, ведаеце, як гэта не дзіўна, потым у 64-м вельмі было падтрымана, напрыклад, замежнымі краінамі. Таксама, калі мы кажам, яны заўжды ідэі глядзелі і падтрымлівалі тое, што ім выгадна. Ну, трэба было разумець, што калі адбіралі Станіслава Аўгуста Панятоўскага, што адначасова, да, мы маем сітуацыю, калі адбіраем караля свайго кола, але, напрыклад, у яго ёсць недахоп у параўнанні з саксонцамі, ён не мае ніякіх тых жа сродкаў, які можа незалежна перацягваць у тую ж Рэч Паспалітую. Таму, але адначасова ён, будзем упэўнены, што ён тут адстойвае. І, напрыклад, калі параўноўваць
заангажаванасць Панятоўскага і Аўгуста III у мясцовыя справы, ну то гэта, ведаеце, нават не да параўнання, бо ну, прычым я не вельмі згоден з той крытыкай, як лінцяй і ўсё іншае, якая кажется пра Аўгуста III, але заангажаванасць вось у мясцовай, зацікаўленасць у мясцовых справах, ну гэта вельмі рознае. Добре, дякую вялікі. Дзякуй. Дзякуй, што почули.